Частка 13. Калі я дабраўся да гатэля Рыджэнт, у калідоры мяне сустрэла Марла ў купальным халаце. Марла патэлефанавала мне на працу і спытала, ці не буду я ласкавай прапусціць спартыўную залю, бібліятэку ці пральню, ці што там у мяне запланавана на сёння, і тэрмінова заявіцца да яе. Марла патэлефанавала мне таму, што яна мяне ненавідзіць. І яна не сказала ні слова пра свой калагенавы фонд. Дык вось, Марла пытаецца ў мяне, ці не акажу я ёй паслугу. Марла праляжала ў ложку ўвесь дзень. Марла ясі тое, што служба дастаўкі дастаўляе яе суседзям, якія ўжо памерлі. Марла кажа, што яны спяць і прымае за іх заказы. Карацей кажучы, Марла ляжала ў ложку ў чаканні службы дастаўкі, якая звычайна прыязджае паміж 12 і 2 гадзінамі дня. У Марлы ўжо пару гадоў як няма медыцынскай страхоўкі, таму яна даўно не аглядае сабе. Але сёння раніцай яна выявіла ў грудзях ушчыльнення і лімфатычныя вузлы пад пахай аказаліся шчыльнымі і балючымі. Але яна не магла сказаць пра гэта нікому з тых, каго любіць, каб не напалохаць, і да ўрача не магла пайсці, раптам там нічога няма. Але ёй усё ж трэба было камусьці пра гэта расказаць, і трэба было, каб нехта паглядзеў. У Марлы карыя вочы такога колеру, як у звера, якога раскалілі да бяла ў печы і кінулі ў халодную ваду. Як гэта завецца, не памятаю, то лі вулканізацыя, то лі гальванізацыя, то лі загартоўка. Марла кажа, што яна даруе мне калаген, калі я яе агляджу. Я разумею, што яна не патэлефанавала Тайлеру, таму што не хацела напалохаць яго. Я ж ёй усё роўна. Мы паднімаемся ў яе пакой, і Марла тлумачыць мне, што ў прыродзе не сустракаюцца старыя жывёлы, таму што яны паміраюць раней, чым пастарэюць. Калі яны захворваюць ці проста становяцца павольнымі, іх з'ядае хто-небудзь маладзейшы і дужэйшы. Жывёлам не належыць старэць. Марла кладзецца на ложак і развявае паясок на купальным халаце. Наша культура сказіла сэнс смерці, кажа яна. Старыя жывёлы – гэта выключэнне з законаў прыроды. Гэта пачварнасць. Марла абліваецца халодным потам, пакуль я расказваю ёй, як у каледжы ў мяне выскачыла бародаўка. Не дзе-небудзь, а на чэлісе. Я адправіўся на медыцынскі факультэт, каб мне яе выдалілі. Потым я расказаў пра гэта бацьку. Праз год. Бацька рассмяяўся і назваў мяне дурнем, таму што бародаўкі накшталт той жудасна падабаюцца бабам, так што Бог аказаў мне вялікі гонар, узнагародзіўшы мяне ёй. Я стаю на каленях каля ложка Марлы, абмацваючы халодную скуру Марлы, сціскаючы яе халоднае цела паміж пальцамі. А Марла кажа мне, што гэтыя бародаўкі, якія так жудасна падабаюцца бабам, выклікаюць у іх рак шыйкі маткі. І вось я сяджу на аднаразовай сурвэтцы ў аглядальным пакоі медыцынскага факультэту, і адзін студэнт пырскае вадкім азотам на мой чэлес, у той час, як 8 яго аднакурснікаў назіраюць. Вось да чаго здараецца дайсці, калі няма медыцынскай страхоўкі. Толькі яны не кажуць чэлес, яны называюць яго пенісам. Але, як ні назаві, яны льюць на яго вадкі азот, і гэта таксама балюча, як шчолач. Марла смяецца разам са мной, пакуль не заўважае, што мае пальцы спыняюцца. Нібыта нешта знайшлі. Марла спыняе дыханне, і жывот у яе становіцца тугі, як барабан. І сэрца б'е ў гэтую тугую, як барабан, скуру знутры. Але я спыніўся не таму. Я спыніўся таму, што балбатаў, і таму, што адчуў на нейкі момант, што ні мяне, ні Марлы ў пакоі няма. Мы апынуліся на медыцынскім факультэце, у тым далёкім мінулым. Мы сядзелі на ліпкай паперы,
і мой чэлес гарэў агнём ад вадкага азоту, калі адзін са студэнтаў убачыў маю босую ногу і выляціў з пакоя ў 2 скокі. Ён вярнуўся з 3 сапраўднымі дактарамі, і дактары адштурхнулі ад мяне ў бок студэнта з вадкім азотам. Адзін сапраўдны доктар схапіў маю босую правую ногу і сунуў яе пад нос 2 іншым сапраўдным дактарам. Усе 3 памялі яе, патыкалі пальцамі і знялі на паляроід. Яны сябе паводзілі так, быццам астатняга мяне, паўголага, паўзамарожанага, не існавала зусім. Існавала толькі гэтая нага, і ўсе студэнты-медыкі сабраліся ў кружок, каб разглядзець яе лепш. «Даўно?» – спытаў доктар. «У вас гэтая чырвоная пляма на назе?» Доктар меў на ўвазе маю радзімую пляму. У мяне на правай назе радзімая пляма ў форме, як жартаваў бацька, цёмна-чырвонай Аўстраліі з маленькай Новай Зеландыі справа. Менавіта гэта я ім і сказаў, і ўсе адразу павесялелі. Мой чэлес паціху адтаиваў. Усе, акрамя студэнта з вадкім азотам, пайшлі. Ды і ён бы пайшоў, пасколькі яму было сорамна глядзець мне ў вочы. Але ён застаўся, узяў мой чэлес за галоўку і пацягнуў да сябе. А потым пырснуў тонкім струменем вадкага азоту на тое, што яшчэ заставалася ад бародаўкі. Такі боль, што калі ўявіць сабе, быццам даўжыня майго чэлеса некалькі сотняў міляў, і боль на яго далёкім канцы, то яна ўсё роўна будзе жудаснай. Марла глядзіць на маю руку і на шнар ад пацалунку Тайлера. Я сказаў студэнту-медыку, што, відаць, яму нячаста тут трапляліся радзімыя плямы. «Ды не ў гэтым справа», – сказаў студэнт. «Усе падумалі, што гэта не радзімая пляма, а рак. Зараз такі новы від раку, які ў асноўным уражае моладзь. Прачынайся адным цудоўным ранкам і бачыш чырвоную пляму ў сябе на шчыкалатцы ці ступні. Пляма становіцца ўсё больш і больш, пакрывае цябе з ног да галавы, і ты паміраеш». Студэнт растлумачыў мне, што ўсе прыйшлі ў такое ўзбуджэнне, таму што падумалі, што ў мяне гэты самы новы рак. Ён яшчэ рэдка сустракаецца, але паступова распаўсюджваецца ўсё шырэй і шырэй. Гэта было так даўно. «Рак ён такі», – тлумачу я Марле. «Бываюць памылкі. Таму, калі ў цябе дзе-небудзь што-небудзь, не дай бог, не ў парадку, не трэба забываць пра ўсё астатняе». «Не дай бог», – кажа Марла. Студэнт з азотам скончыў. Ён сказаў, што рэшткі бародаўкі адпадуць самі сабой праз некалькі дзён. На ліпкай паперы побач з маім азадкам валяўся здымак маёй босай ступні, які нікому не быў патрэбны. Я спытаў, ці можна мне забраць яго. У мяне ён да гэтага часу вісіць у пакоі ў рамцы на вуглу люстэрка. Я прычэсваю валасы перад люстэркам кожную раніцу, збіраючыся на працу, і думаю пра тое, як аднойчы ў мяне роўна 10 хвілін быў рак. Ды куды там, горш, чым рак. Я кажу Марле, што ў гэты дзень падзякі мы ўпершыню не пайшлі з дзядулем катацца на каток, хоць лёд быў таўшчынёй амаль у 6 цаляў. Мая бабуля заўсёды наклейвала маленькія кавалкі пластыру на лоб і на рукі там, дзе радзімкі, якія былі ў яе ўсё жыццё, выглядалі непрыгожа з яе пункту гледжання. Краі пластыру задзіраліся, а радзімкі афарбоўваліся ў дзіўныя колеры накшталт блакітнага. Калі мая бабуля ў апошні раз адправілася ў бальніцу, дзядуля нёс яе чамадан і скардзіўся, што яго скрывіць. Такім цяжкім быў чамадан. Мая бабуля была такой сарамлівай, што ніколі не паказвалася ў купальніку перад чужымі, а накіроўваючыся ў туалет, адкрывала кран у ваннай, каб ніхто не пачуў ніякіх гукаў.
Выпісваючыся з бальніцы пасля частковай мастактаміі, яна сказала: Гэта цябе-то скрывіла? Для майго дзядулі гэта было чымсьці накшталт выніку ўсяго жыцця. Мая бабуля, рак, іх шлюб, усё жыццё. Ён смяецца кожны раз, калі расказвае гэтую гісторыю. Марла не смяецца. Я хачу, каб яна смяялася, каб у яе падняўся настрой. Я хачу, каб Марла даравала мне калаген. Я кажу, што нічога не знайшоў. Калі ёй штосьці прыснілася сёння раніцай, дык гэта памылка, як у гісторыі з радзімкай. На тыльным баку далоні Марлы шнар ад пацалунку Тайлера. Я хачу, каб Марла ўсміхнулася, таму я не расказваю пра тое, як я ў апошні раз абдымаў Хлою, лысую Хлою, шкілет, абмазаны жоўтым воскам з шаўковай хустачкай, абмотанай вакол лысай галавы. Я абдымаў Хлою ў апошні раз перад тым, як яна знікла назаўсёды. Я сказаў ёй, што яна падобная на галубку, і Хлоя зарагатала. На пляжы я заўсёды сяджу, схаваўшы правую нагу пад сябе ці закапаўшы яе ў пясок. Схаваўшы Аўстралію з Новай Зеландыяй. Я баюся, што людзі ўбачаць маю нагу, і я пачну паміраць у іх разуменні. Рак, якога ў мяне няма, пачне распаўсюджвацца. Я не стаў расказваць гэта Марле. Мы не хочам ведаць амаль нічога пра тых, каго любім. Каб Марла смяялася, каб у яе падняўся настрой, я расказваю ёй пра жанчыну з дарагога Эббі, якая выйшла замуж за паспяховага ўладальніка пахавальнага бюро, а той у шлюбную ноч прымусіў яе прыняць ледзяную ванну, каб скура яе стала ледзяной навобмацак, пасля чаго паклаў у ложак і папрасіў не варушыцца ўвесь час палавога акту. Смешна не тое, што гэтая жанчына паслухала яго ў шлюбную ноч, а тое, што яна працягвала рабіць так усе наступныя 10 гадоў іх сумеснага жыцця. А цяпер яна піша ў дарагі Эббі і пытае ў яго парады.